Сёння 8 верасня чарговая жахлівая звестка. З-за кратаў забіты яшчэ адзін палітвязень. 3 верасня не стала Андрея Паднебеннага. Шчырыя спачуванне родным палітвязня і блізкім. І вельмі хацелася бы, канешне, каб не было гэтых жахлівых зараз смерцей. В гэтых смерцях, в гэтых забойствах виновата не только лукашенковская ГБшная банда. В певной ступени отказность кладется и на диаспору, которая имела 5 годов для того, как спынить лукашенковский террор, а лишь замест этого тут идет некая вакханалия с пенисами, вагинами, с некими незразумелыми стягами. Зараз чамусьці все вырашылі чакаць, калі КГБ с американцами дамовіцца і департуецца хоць частка тыя вядомыя крыху больш 1000 палітвязняў, якія з лукашэнкаўскіх турмах. Вось гэты інфармацыйны шум таксама забівае беларускую нацыю, таму што лукашэнкаўскае беззаконне вельмі ўдала КГБ распаўсюдзіла і на дыаспору, а палітвязні гінуць. І мы нават не ведаем, колькі уже забіта беларускіх палітвязняў. Светлая памяць ахвярам беларускай нацыі, вечная памяць.